Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Приглашаем всех где-то сюда, близко Pana Jezusa. Давайте выходим, вперед проходим, чтобы нас было тут много, чтобы мы были близко Иисуса. И становимся на коленочки, привитаемся с Паном Иисусом.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пана з вами. Люд Сіону, вось Пан прийде, каб збавіць народи, і пачуєте величний голос Його, і узрадується серце ваше. Гэтымі словамі антифоны Нового года розпочинаємо святую імшу у другую неділю Адвенту. Рыхтуемся да прыйсця Збавителя нашага Езуса Христа, як падчас песні Нового года спявалі, рыхтуем гэтыя сцежкі для нашага Збавителя. Сёння таксама падчас Божага Слова пачуем заклік Яна Хрысціцеля, каб мы навярталіся, каб мы раўнялі гэтыя сцежкі. Менавіта Адвент з'яўляецца такім часам падрыхтоўкі дарогі да прыйсця Пана Езуса да нашых сэрцаў. Падчас гэтай святой імшы я малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлага Васільскага Эдварда, якога ўспамінаем у першую гадавіну пасля яго смерці, а таксама выпрошваючы Божую міласэрнасць для ўсіх памерлых з сям'і Васільскіх. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Богу. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Усемагутны милосердный Боже, учини, каб земные клопоты не перешкоджали нашему имкнению идти насустрач Твоему Сыну, а дар небесной мудрости нехай приведе нас до едности с Христом нашим Збавцем, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Баруха. «Скинь, Єрусалим, вопратку свого смутку і недолі, і опранися у пригожусь слави, даденную Тебе навеки от Бога. Охинися плащом справедливости Божией, усклади на голову диадему славы спрадвечного, бо Бог покажет Твою пригожость усему, что есть под небом. Имя Твое у Бога будет названо, мир справедливости и слава побожности. Узнімися, Єрусалим, і стань на вишині, погляди на усход і убач дітей Твоїх, собраних Словом Святого, от заходу сонця аж до заходу, які радуються тому, що Бог успомнив про їх. Яны вийшли от Тебе пешу,
гнаныя ворагамі, а Бог прывядзе іх да цябе, несучы іх у славе, як на каралеўскім троне. Бо вырашыў Бог панізіць кожную высокую гару і пагоркі адвечныя, засыпаць даліны, зраўняць іх зямлёю, каб Ізраіль мог бяспечна крочыць у хвале Пана. Каб лясы і кожнае пакучае дрэва давалі цень Ізраілю на Божы загад. Бог будзе з радасцю весці Ізраіль да святла славы сваёй, з міласэрнасцю і справядлівасцю, які яму належаць. Гэта Слова Божае. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Калі Пан перамяніў лёсы Іону, мы былі быццам у сне. Вусны нашы тады былі поўныя смеху, а язык спяваў з радасці. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Тады гаварылі між народамі, вялікія рэчы учыніў Пан для іх. Змяні наш лёс, о Пане, як патокі на поўдзень. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Хто ў слязах сеяў, будзе з радасцю жаць. Хто ідзе плача, несучы насенне, каб сеяць, вернецца з радасці, несучы снапы свае. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Читання послання святого апостола Павла до Філіпянаў. Браты, заўсёды кожную малітву за ўсіх вас з радасцю ўзношу, за ваш удзел у абвяшчэнні Евангелія з першага дня аж дагэтуль. Упэўнены, што той, хто пачаў у вас добрую справу, закончыць яе да дня Езуса Хрыста. Бог мой сведка, што я люблю усіх вас любоўю Езуса Хрыста і малюся за тое, каб любоў вашая яшчэ больш узрастала ў пазнанні і ва ўсякім адчуванні, каб вы пазнавалі лепшае, каб вы былі справядлівымі і беззаганнымі ў дзень Хрыста, напоўненымі пладамі справядлівасці праз Езуса Хрыста, на славу і хвалу Божию. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Падрыхтуйце дорогу Пану, раўняйце сцежкі Яму, і кожнае цело ўбачыць Божае збаўленне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Луки. У 15-й год панавання Тиберія Цезара, калі Понцій Пілат панаваў у Юдэі, а Ірод быў тетрархам у Галілеі, Філіп, брат ягоны, тетрархам у Ітурэі і Трахаднінскім краі,
Алізання тетрархам о біленах при першосвятарах Анні і Каяфі было скіравана Божае Слово да Яна, сына Захарыі, у пустыні, і ён абходзіў усе ваколіцы Ярдана і прапаведаваў хрост пакаяння для адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе прамоў прарока Ісаі. Голас таго, хто кліча ў пустыні: «Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі яму. Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, і ланцугі гор далінаю, і ўбачыць кожнае цела Божае збаўленне». Гэта слова Пана. Похвален Иисус Христос. Ну, уже распачалі другую недзелю Адвенту. Што перед алтаром мы бачым? Ужо гараць колькі свечак? 4. Дзе 4? Унизу это Марыйныя. Колькі? 2. 2. Гэта сведчыць пра тое, што другі тыдзень Адвенту мы распачалі гэтай падрыхтоўкі да святого Божага нараджэння. Хто быў ужо з вас на араратах? Рука ўверх. Дарослыя так ходзяць трошкі ці не ходзяць на арараты? Ходзяць. Добра. Всіх запрашаем, хто яшчэ не быў. 6:30 кожны дзень арараты. Панядзелак, серада, пятніца з навукай для дзяцей, аўторак, чацвер і субота з навукай для дарослых. Добра, вяртаемся да сённяшняга Божага слова. Сёння у Евангелі чуем заклік Яна Хрысціцеля, які нам гаворыць, каб мы раўнялі дарогі, падрыхтавалі дарогі, раўнялі сцежкі для Пана Езуса. Сёння кожны з нас, ці хтосьці пяшком прыйшоў, хтосьці прыехаў у касцёл, так? Ці не? Ці мы так телепортировались? Пришли пешком, або приехали на автобусе, ці машине с бацьками приехали в костел. Ехали, ці шли мы по дороге, ці по певным, скажем, стежках, так? Дороги почищены от снегу были? Почищены. Стежки были почищены, как мы не послизнулись на снезе? Почищены, так. Были дороги подрыхтованы сегодня нам, как мы пришли в костел. Добра, хто ехаў машынай, або там ішоў пяшком у касцёл, што мы па дарозе сустрэлі, калі мы ішлі ў касцёл? Што мы сустрэлі? Дома. Дома, што яшчэ? Людей. Людзей. Снег. Снег, што яшчэ? Другие машины. Другія машыны, якія таксама ехалі ў касцёл, што яшчэ бачылі? Автобусы. Аўтобусы. Памятники. Памятники, вот, рознымі шляхамі. Костел. Касцёл, это уже, скажем, мы уже приехали, убачили, что еще? Магазины. Магазины. Шмат чаго мы бачили, але напэўна мы яшчэ таксама на дарозе. Што мы бачили? Светофоры. Светофоры, супер, молодец. Бачили такие, скажем, знаки, якія нам показывали, что можно ісці, або нельга ісці, показывали нам шлях, куды трэба павярнуць. Напэўна, скажем, дарогу ў касцёл, дарогу дадому, дарогу, напрыклад, на вакзал ці ў магазин мы ўжо ведаем. Але, скажем, ёсць такія дарогі, якія мы не ведаем, і нам дапамагаюць на гэтай дарозе знакі, каб мы не заблудзіліся. Хто калі-небудзь у жыцці сваім быў дзе-небудзь заблудзіўся? У другім горадзе ці, не ведаю, нават у Лідзе? Было такое? Ну, часамі бывае. Я таксама быў один раз заблудзіўся. Ну, але нам знакі дапамагаюць, каб мы дайшлі да цэлю. Альбо, як мы з вами на араратах разважаем, нам дапамагае на араратах які анёл, GPS? Як яго завуць? Так. Габриэль. Габрыэль. Вось, менавіта памагае нам на араратах дайсці да Бэтлеем у гэтым шляху, але, напрыклад, нам таксама можа, скажам, дапамагаць GPS, каб мы даехалі добра, скажам, па дарозе на канкрэтны адрес. У нашым духоўным жыцці сёння чуем, як Ян Хрысціцель захвочвае нас, каб мы раўнялі гэтыя дарогі, каб мы выбрасілі гэтыя дарогі, гэтыя пагоркі зруйнавалі, убралі, каб выбоіны гэтыя, можа, скажам, таксама паўбіралі з нашага жыцця, каб сапраўды дарога была добрай, прыгожай, роўнай, каб бяспечна даехаць, дайсці да цэлю, каб гэта сустрэча з Панам Богам была вельмі добрай.
вельмі хуткай. Але ў нашым увогуле духоўным жыцці мы павінны, скажам, саблюдаць гэтыя знакі, каб бяспечна дайсці да канкрэтнага цэлю, якім ёсць жыццё вечнае. І гэтымі знакамі ў духоўным жыцці з'яўляюцца Божыя касцёльныя запаведзі, з'яўляецца добрае хрысціянскае сумленнае жыццё. Простое, калі мы чытаем Божае Слово, таксама мы саблюдаем гэтыя ўсе Божыя знакі, прадпісання, ўсе гэтыя светафоры, каб бяспечна дайсці да збаўлення. І сёння, як ужо чулі, Ян Хрысціцель нас заахвочвае, каб мы выраўнялі гэтыя сцежкі, падрыхтавалі дарогу для Пана Езуса. Як мы можам падрыхтаваць гэтыя дарогі падчас адвенту? Ужо сказалі, што мы прыходзім раніцай у 6:30 куды, на якія святы імшы? Не есть мясо. Добра, это твоя постанова, не есть мясо в адвенте. У 6:30 мы куды приходим? У костел, на якія імшы, як называются? Раты. Рараты, да. На рараты приходим разом з Марыяй, рыхтуемся і чакаем прыйсця Збавителя. Пра што яшчэ мы можам падрыхтаваць гэтыя дарогі, каб была добрая дарога для Пана Бога, каб ён бяспечна до нас даехаў, хутка даехаў, каб гэта сустрэча была такой прыемнай сустрэчай. Пра што яшчэ? Ходить на святую мшу. Хадзіць на святую імшу. Так, а вось цяпер дарослыя стаяць каля канфесіянала. Што яны робяць? Чаго яны чакаюць? Нового года. Не нового. Ну, таксама Нового года чакаюць, але не каля канфесіянала. Каля канфесіянала, паважаныя дзеці, старэйшыя чакаюць што? Рождество. Ну не, Рождество тоже все чакаем. Каля канфесіянала чакаюць споведь. Бо менавіта гэтымі пагоркамі, можа гэтымі ямамі на шляху нашага жыцця з'яўляецца грэх. І ў сакраменце споведзі гэтыя грахі нам прабачае Пан Езус. Таму праз сакрамент споведзі мы таксама рыхтуем гэтае наше сэрца, гэту дарогу для Пана Езуса. Праз чытанне Божага Слова рыхтуем мы дарогу для Пана Езуса ці не? Рыхтуем ці не рыхтуем? Рыхтуем. Пра што яшчэ? Праз добрыя ўчынкі рыхтуем? Рыхтуем. Праз што яшчэ? Малітву штодзённую рыхтуем? Рыхтуем. Менавіта рыхтуем нашы дарогі і стараемся заўсёды падтрымліваць гэтыя дарогі, гэтыя адносіны з Панам Богам, каб яны вельмі былі добрыя, каб без гэтых ямак, без гэтых, скажам, пагоркаў, але былі простымі. Таму сабе і вам жадаю в нашым жыцці не толькі падчас адвенту, але падчас усяго нашага жыцця мы стараліся добра сябе весці і ў касцёле, і ў жыцці, выконваць Божыя касцёльныя наказы, паглыбляць сваё духоўнае жыццё праз чытанне Божага Слова, праз гэтае ўзмацненне адносін з Панам Богам, каб сапраўды гэты шлях не толькі падчас адвенту, падчас Божага нараджэння гэта сустрэча была, але каб адносіны з Панам Богам моцныя былі праз усё нашае жыццё. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца Усямагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усё бачна і нябачна, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, за Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святлого ад святла, Бога сапраўдна, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, уцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку, веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння граху і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце.
Чекаючи прийстя нашого Збавця Єсуса Христа, просим Бога об милосердності для усіх людей. Молимся за усіх, хто належить до супольності Святого Костьола, каб яны охотно слухали Божие Слово и виконували його. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб его апостольские подорожжи наближали человечество до Бога и однали все народы одной братней любовью. Тебе просим. Молимся за батьков, наставников, выхователів, каб яны указывали своим выхованцам правдивую дорогу життя и вели их до Христа. Тебе просим. Молимся за всіх дітей, каб їх права на життя було признано усіми людьми. Тебе просим. Молимся за добродею і ахвірадавців Костьола Гродненської диецезії, каб добрий Бог одудячив їм за їх щодре і добре серце. Тебе просим. Молимся об ласці життя вічного для померлого Едварда Васильського, якого вспоминаємо у першу годовину після його смерті, а так само для усіх померлих сім'ї Васильських. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраних, каб ми завсёды ішли шляхом верности Божьим заповедям. Тебе просим. Просим Тебе, милосердный Боже, учини, каб усе люди подрыхтовали свои сердце для принятия таємниці народження Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить праз усе веки вечные. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими веру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам. Всемогутный Боже, дозволь улагодить Тебе нашими покорными молитвами и ахверами, а покольки не хапая заслугов наших, да поможи нам Своею милосердною лаской, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю, прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна, хосанна, на вышине, хосанна, хосанна, на вышине, благословленный добрый Бог.
Госанна, Госанна, на вышине. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так нас полюбил, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святы будь имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что делано, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу,
але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцу нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не вартый, каб Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
наш вопрос один ответ. Любви без Бога нет. Любовь Христа верна и чиста, она и ласкова, и нежна. Она объемлет всех людей и покорит силой своей. Держитесь этой вы любви, она вас к небу приведет, где Иисус спасенных ждет. Настоящая любовь приходит в синих облаков, ее дарует вечный Бог, Творец миров, Творец миров. Она несется и парит, и каждый может получить без злата, денег, серебра любовь Христа. Любовь Христа верна и чиста, она и ласкова, и нежна. Она объемлет всех людей и покорит силой своей. Держитесь этой вы любви, она вас к небу приведет, где Иисус спасенных ждет. Любовь Христа верна и чиста, она и ласкова, и нежна. Она объемлет всех людей и покорит силой своей. Держитесь этой вы любви, она вас к небу приведет, где Иисус спасенных ждет. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Узносим на Тебе мы сердце, узносим на Тебе мы руки наши, и перед Твоим обличием славим Тебе, Узносим на Тебе мы сердце, узносим на Тебе мы руки наши, и перед Твоим обличием славим Тебе. Молимся. Боже наш Ойче, який кормишь нас посилкам духовным, покорно просим Тебе, праз уделу гэтай таямницы навучи нас мудро ценить каштовности земные и любить каштовности вечные, праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Матери Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само праз заступництва святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу усыновить и якое знаходится у небяспецы аборту. Прошу, дай его бацькам любовь и отвагу, каб яны не забивали своего дитяти, а покинули ему жыццё, якое Ты сам гэтаму дитяти прадвызначыў. Амин. Паслухаем аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак каралевы супакою, у аўторак каралева апосталаў, у сераду 18 гадзін Маці Божай Суадкупіцельніцы, у чацверг Маці Божай Суцяшальніцы, у пятніцу Маці Божай Радзіцелькі, у суботу Маці Божай з Люрд і ў нядзелю 18 гадзін Маці Божай Ларытанскай.
На гэтым тыдні у літургіі адзначаем, сённяшняя нядзеля з'яўляецца днём малітвы за дабрачынцаў і ахвярадаўцаў нашага дыяцэзіяльнага касцёла. Дзякуем Богу за ўсіх людзей добрай волі, выпрашаючы для іх патрэбныя Божыя ласкі. Трывае адвент, заахвочваем усіх, каб праз малітву, шчырую споведь, таксама праз удзел у раратах і рэкалекцыях добра прыгатавацца да святаў. Прыпамінаем, што рараты ў нашым касцёле адпраўляецца кожны дзень у 6:30 раніцай, у панядзелак, сераду і пятніцу з навукай для дзетак, а у аўторак, чацверг і суботу з навукай для дарослых. 6 снежня свята гадавіны асвячэнне катэдральнай базілікі ў Гродні. 7 снежня ўспамін Амброзія, біскупа і доктара касцёла. 8 снежня, гэта серада, урачыстасць абавязковая, беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі. Святыя імшы будуць як у святочны дзень у 6:30 рараты, таксама імшы о гадзіне 9, 11, 13 і 18:30. Святой імшы о гадзіне 16 не будзе. У парафіі на Слабадзе ў гэты дзень фэст. Таксама ў гэты дзень молімся асабліва за ўсіх дзяўчат, каб за прыклад свайго жыцця абралі жыццё Марыі, яе веру, любоў і яе чысціню. 10 снежня ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі Ларытанскай. 12 снежня у наступную нядзелю падчас кожнай святой імшы адбудзецца благаслаўленне жанчын, якія чакаюць патомства. Таму шчыра запрашаем. У наступную нядзелю таксама ахвяраванні, якія будуць збірацца падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. З пачаткам адвенту трывае акцыя «Калядная свечка Карытас». Карытас гродзенскай дыяцэзіі заахвочвае ўсіх нас далучыцца да гэтай справы, каб яшчэ больш патрабуючых магло спазнаць хаця б крыху дабрыні і адчуць атмасферу святаў нараджэння Пана. Праз гэтую акцыю мы можам дапамагчы дзецям з дзіцячых дамоў. Свечкі належыць запаліць у вігілійны вечар, каб такім сімвалічным чынам атачыць сваёй малітвай і памяццю тых, хто патрабуе увагі і дапамогі. Ведаеце, калі кожны год раблю аб'яву, то ўсё думаю, што наша парафія, колькі, можа там 15-16 тысяч, і мы бярэм максімум каля 1000 такіх свечак. Не расходзяцца, канешне, 1000 на 18-16 тысяч нас. Можа, мы не чуем, калі гэтыя аб'явы. Бо, ведаеце, за гэтай акцыяй не стаіць якаясьці свечка. За гэтай акцыяй стаіць жывы чалавек, які чакае на нашу дапамогу. І гэта пераважна дзіця з дзіцячых дамоў, якое, можа, мае сваіх бацькоў, але бацькі яму не дараць ні любоў, ні дабрыню, ні цеплыню бацькоўскай любові. А можа, і ўвогуле не маюць бацькоў. І вось чамусьці мы так чуем пра гэтую акцыю і так думаем, мяркуем, добра, няхай хтосьці возьме такую свечку. Добрая акцыя, шляхетная акцыя, добрая, можа, хтосьці і возьме. Але сам праходжу так абыякава каля гэтай акцыі. Аб гэтым сведчыць то, што я казаў на самом пачатку, што мы бярэм не цэлую 1000, і гэтая 1000 не расходзіцца на 16 тысяч нашых вернікаў. Таму заахвочваю, каб мы глядзелі на гэту акцыю не як на акцыю саму сабе, але каб за гэтай акцыяй мы бачылі жывога чалавека, які патрабуе нашай цеплыні, нашай любові, нашай дабрыні.
толькі ўсяго. Гэта жывыя людзі, гэта не незвычайныя якісь там свечкі. Таксама кожны год у нашай парафіі арганізуецца душпастарская акцыя дапамогі найбольш патрабуючым. Тут у касцёле пры алтары Маці Божай Вастрабрамскай ёсць вызначанае месца, дзе мы можам скласці розныя рэчы, патрэбныя для жыцця, якія будуць пераданы таксама патрабуючым. Пераважна гэта шматдзетныя сем'і, гэта могуць быць розныя рэчы, гэта могуць быць асабліва, гэта добра было б гэта, чтобы гэта было прадукты харчавання, макароны, мука, алей, цукеркі для дзяцей, іншыя прадукты. Таму таксама шчыра запрашаем узяць удзел у гэтай добрай шляхетнай справе. У закрыстыі можна набыць вігілійныя аплаткі, таксама ёсць яшчэ календары на 2022 год, святочныя паштоўкі. І сёння таксама пры выхадзе з касцёла і ў закрыстыі можна набыць новы нумар дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Шчыра дзякуем усім вам, дарагія мае, за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай добры Бог узнагародзіць і вашу шчодрасць, вашу дабрыню. Вялікі дзякуй. На тыдзень працы абавязку з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пана з вамі. Няхай благасловіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Чекаю я тебе, Пане.